Старэйшае пакаленне жыхароў абласнога цэнтра лёгка пазнае эмблему на гэтых транспартных сродках і адразу ўспомніць назву завода, на якім іх выраблялі ў мінулым стагоддзі – Нёман. У новым замку адкрылася выстава «100 гадоў гродзенскаму ровару» – рэтра-веласіпеды з калекцыі Андрэя Камоскі. Яе экспанаты – не толькі вырабы мясцовага прадпрыемства, але і шматлікія аксесуары да іх – завадскія эмблемкі, шыльдзікі, званкі, нумарныя знакі. Фабрика Старовольскіх пачыналася з такой невялічкай слесарнай майстэрні яшчэ до Першай сусветнай вайны, а ў міжваенны перыяд Старовольскія пачалі спачатку прадаваць веласіпеды, швейныя машынкі. У нас у экспазіцыі ёсць швейная машынка, якія яны проста збіралі тут. Яны прыязджалі адсюль, допустим, з Германіі, яны іх тут збіралі і прадавалі. А з часам яны, асабліва Лазар Старовольскі, это сын Нохума Старовольска, заснавальніка этой фабрики, яны вырашылі, што давайте будзем рабіць уласныя веласіпеды. І веласіпеды рабіліся многімі тысячамі. Ну вот по нашим документам в 1938 годзе выпускаліся веласіпеды з нумарамі на 45 тысяч. Акрамя ровараў, на гродзенскім прадпрыемстве ў 1934 годзе пачалі вырабляць мапеды. Пасля вайны зрабілі стаўку на дзіцячыя мадэлі. На выставе можна ўбачыць адну з першых, прыкладна 47-го года выпуску. Большасць транспартных сродкаў для экспазіцыі перадаў беларускі калекцыянер Андрэй Камоска. Зараз маіх ровараў дарослых, скажам так, амаль 4 десяткі. Палова з іх менскія, яны зараз выстаўлены ў музеі гарадскога камунальнага транспарту. А вось менавіта даваенную гарадзенскую раваровую гісторыю я прывёз сюды на выставу. У мяне амаль уся лінейка сабрана, скажам, 10-14, але гэта толькі палова. Таму што кожны мужчынскі ровар, палова з гэтых мадэляў яшчэ маюць дамскі адпаведнік, то есть адкрытыя рамы і за ўсімі астатнімі аксесуарамі. Усе прадстаўленыя на выставе ровары на хаду. За іх станам калекцыянер сочыць вельмі рупліва. Для яго, як і для многіх беларусаў, гэта не проста транспартны сродак, а сапраўдны сябар. Бабуля выхоўвала мяне ў вёсцы, там, дзе не было сяброў аднагодак, адналетак, і ровар стаў маім першым і галоўным сябрам па жыцці. Ровар даў мне тую смеласць, цікавасць, любазпытства, як кажуць, да дарогі і жаданне падарожніцу. Ровары з самага дзяцінства былі маленечкія, а потом больше. І ровар дае свабоду. Адчуванне ветра, адчуванне там, што за паваротам, гэта цікавасць, гэта і ёсць. Это стан душы. А зараз тое, што я раблю, збіраю калекцыю, гэта проста дань павагі майму лепшаму сябру. Выстава дазваляе больш даведацца не толькі пра дзейнасць завода «Нёман», але і пра тое, як выкарыстоўвалі ровары ў мінулым стагоддзі жыхары і госці Гродна. Трэба толькі прыглядзецца да аднаго з шматлікіх фотаздымкаў, і вы адразу адчуеце сябе сярод гараджан таго часу. Фотографии, фотоздымки тут абсолютно все гродзенскія, за рэдкім выключэннем. Мы іх пры дапамозе штучнага інтэлекта зрабілі каляровымі, але вы пазнаеце тут Савецкую вуліцу сучасную, былую Дамініканскую, Віленскую вуліцу. Ёсць фотаздымкі даваенныя, ёсць фотаздымкі 40-41 года з заводам менавіта, працэсам вытворчасці веласіпедаў. І ёсць пасляваенныя фотаздымкі, зробленыя нашым выдатным фотографам Міхаілам Анішчанкай. На жаль, ужо не жыве, але яго фотаздымкі ёсць. Ён вельмі любіў дзяцей. Дзеці на веласіпедах гродзенскіх – гэта адзін з галоўных яго быў сюжэтаў. Таму іх таксама тут можна пабачыць і паразглядаць. Пазнаёміцца з гісторыяй гродзенскіх ровараў можна ў авальнай зале новага замку да 25 мая.